А вось айчынныя прадпрыемствы і магчымасці сусветнай павуціны выкарыстоўваць не спяшаюцца. Інтэрнэт-рэклама, чым не дзейсны і танны рухавік гандлю. Але некаторыя вытворцы працягваюць ужываць прыёмы яшчэ савецкага часу. Чаму ў 21 стагоддзі маркетолагі карыстаюцца звычайнай поштай, а не веб-сервісамі, здзівіўся Васіль Паршута. Усяго 15% дзяржаўных прадпрыемстваў выкарыстоўваюць інтэрнэт-баннеры. І гэта пры тым, што павуціна лечыцца найбольш таннай і адной з самых эффектыўных рекламных пляцовак. Интернет, его основное преимущество – это скорость. Если есть сайт, его нужно начинать рекламировать. И рекламировать его можно начать прямо сегодня. Вот на семинарах мы рассказываем о том, каким образом за 4 часа запустить рекламную кампанию по всей России, чтобы пользователи увидели объявления ваши в интернете в любом регионе России и СНГ. Александр – маркетолог аднаго са слуцкіх прадпрыемстваў. 60% прадукцыі ідзе на экспорт. Россия, Маўрытанія, США, Сінгапур. Партнёры з гэтых краін даведаліся пра фабрыку дзякуючы рэкламе, якую маркетолагі размяшчалі на розных сайтах. Свой же интернет-ресурс компания открыла некалькі месяцаў таму. Тот момент, когда мы получили свой сайт, и после недели работы мы увидели, что да, это дело нужно было завернуть скорее и быстрее его оформить. То есть мы сейчас видим конкретный результат, что он нужен, он работает. И интерес потребителей, интерес организаций торговли, оптовых организаций есть на самом деле. Аднак такія прыклады выключэння. Яшчэ засталіся прадпрыемствы, якія рэкламуюць сваю прадукцыю з дапамогай звычайнай пошты. Ці ўвогуле чакаюць, пакуль кліенты самі прыйдуць да іх. Нават на семінар па інтэрнэт-рэкламе ледзь-ледзь сабралася палова маркетолагаў, што папярэдне мелі намер удзельнічаць. Здараецца і так, што кіраўнік таго ці іншага прадпрыемства прынцыпова не жадае размяшчаць тавар у інтэрнэце. Недавно к нам подошла маркетолог одного из предприятий белорусских, государственных, и говорит: вы можете рассказать все то же самое, что вы рассказываете на семинарах, нашему директору? А мы спрашиваем, почему? Она говорит: мы до сих пор отправляем письма по почте, не электронной, а по обычной почте. И говорит, директор не хочет даже меня слушать. Работники этих, маркетинговых служб недостаточно проинформированы в возможностях современных интернет-ресурсов. Для этих целей мы хотим и провести этот семинар. Што і казаць, калі ў наш час на некаторых прадпрыемствах няма нават выхаду ў інтэрнэт. І тут працуе адна з запаведзяў рэкламшчыкаў. Калі ты не прадаеш тавар, то яго прадасць твой канкурэнт. Васіль Паршута, Антон Далатоўскі, Першы канал.